Марознае паветра трасе барабанны біт, коннікі змяшаліся з пяхотай, пантанёры ў ледзяной вадзе наводзяць масты, а на балах танчаць польку. Так у Барысаве было 200 гадоў таму, так яно і сёння. Вайна і мір. Бярэзіны 2019. На пытанне, чым займаецца ў жыцці, Яўген Беляцкі просіць сказаць проста будаўніцтвам. Куды больш ахвотна ён расказвае пра сваё іншае жыццё. У ім ён афіцэр і падпалкоўнік віцебскага пяхотнага палка. Баявы сцяг захоўваюць у невялікім пакоі ў офісным будынку. Ён выконвае функцыю штаба. Тут жа падзякі за грамадзянскую працу, узнагароды, зброя, вядома ж муляжы, і амуніцыя, вядома ж сапраўдная. Начнем. Головной убор – это шляпа с перьями русского офицера, эполеты с числом номер дивизии 15. Дальше идет горжет, перчатки, неотъемлемый атрибут офицера. Усё пашыта на заказ, якому папярэднічала вялікая праца з гістарычнымі дакументамі і ў музеях. Не кожны пагадзіцца марнаваць на гэта столькі часу і грошай. Форма афіцэра каштуе каля 4000 рублёў, а яе трэба пастаянна абнаўляць. Праўда, апантаных рэканструктараў гэта не спыняе. Толькі ў віцебскім палку іх 15. Белорусские гусары у нас есть, Днепровский полк есть, Азовский полк есть, 50 легкая артиллерийская рота, потом конная артиллерийская рота. То есть, Борисов насыщен клубами. Только в Борисове. Конечно, количество, так как это все на собственных началах, сами понимаете, что все стоит финансовых средств. Форма гэта толькі частка выдаткаў. Яшчэ трэба пастаянна ўдзельнічаць у тэматычных мерапрыемствах, а яны ладзяцца па ўсім свеце. Участвуем Польша, Литва, тут Березина, 17-й год, выставляются тоже участники. Вообще очень у нас это, Латвия, Рамшишский, город вообще никто не известен, а там происходили тоже сражения. Яшчэ больш фотаздымкаў з гісторыі клуба захоўваецца ў мясцовай бібліятэцы. З 2017-го тут існуе адмысловая экспазіцыя, прысвечаная адразу і рэканструктарскаму руху і вывучэнню вайны 812 года. Так працягваюць справу Івана Каладзеева, імя якога носіць бібліятэка. Гэты мясцовы памешчык яшчэ ў 19 стагоддзі пачаў збіраць артефакты да гістарычнай крыніцы той вайны. У нас проводится международная конференция «Каладзеевские чтения». В этом году, к сожалению, ее нет, но она периодически проходит. То есть собираются историки и из Франции, и из Бельгии, Россия, Беларусь. Библиотека продолжает историю и дело Ивана Хрисанфовича, и у нас мы собираем свое новое Борисовское собрание материалов по эпохе наполеоновских войн и войне 1812 года. Штосьці дораць гісторыкі, нешта набывае сама бібліятэка. У фондзе ўжо больш за 1000 кніг. Гэта адна з найбуйнейшых калекцый літаратуры пра тую эпоху. Любой человек может прийти, и нужно быть только читателем библиотеки для того, чтобы воспользоваться этой литературой и узнать что-то. У лістападаўскія дні іх прыходзіць асабліва шмат. І не дзіўна. Увесь горад пачынае жыць вайной 1812 года. І яна не толькі ў музейных ды бібліятэчных сценах. Вайна наўпрост на вуліцах горада. Что сегодня пройдемся парадом, потом повоюем немножко и все. Все разом. Коннікі і пяхота, салдаты і афіцэры, бясстрашныя кухаркі ці маркетанткі на французскі манер. Все арміі і ўсе краіны. Клуб у нас батальон, город Калуга. Мы представляем начало 19 века. 5-й Калужский пехотный полк. Завтра у нас будет бой, мы завтра переоденемся в такую же одежду, а сегодня мы решили поддержать образ эпохи. Рытм параднага марша задаюць аркестры ўзброеных сіл Беларусі і парашутнага палка з французскай Тулузы. Гэта госці фестывалю. Іх канцэрт напярэдадні адкрываў культурную праграму «Бярэзіны 2019».
Цяпер ніякай лірыкі, толькі трывожны барабанны біт. Войскі ідуць на вайну, не сапраўдную, але ў гістарычных дэкарацыях. Праспект рэвалюцыі упіраецца ў перадмаставыя ўмацаванні, вядомыя як батарэі. Узгорысты парк у цэнтры горада адзінае, што захавалася ў Барысаве з тых часоў. Абарончая лінія перад мостам, якую рускія войскі збудавалі ўвесну 1812-га, сёння месца рэканструкцыі аднаго з эпізодаў восені таго ж года. У гісторыю эпізод той увайшоў як бой на чычагаўскіх батарэях. Тады перамагла руская армія. У складзе яе быў і віцебскі пехотны полк. Сёння пад кіраўніцтвам Яўгена Беляцкага полк паўтарыў, хоць і схематычна, тое ж дасягненне. Выбили французов из батарей и разбили эту армию и отправили ее всю догонять отступающие войска. У дыме ад выбухаў разабрацца ў дэталях баталій нават з каментарыямі вядучага было складана. Остановитесь! Сигнал к прекращению боя! Праўда, публіку гэта хвалявала мала. Дастаткова было таго, што перад імі разгарнулася рэалістычная бітва. Рускія супраць французаў і беларусы ў складзе абедзвюх армій. 22-й линейный полк Великого княжества Литовского. Это Минский полк, который сражался на стороне Наполеона Бонапарта. Кстати, вот мы сегодня с вами находимся в Борисове. Из Борисова очень много народу тоже служило в этом полку. И они сражались здесь, на этих же батареях. Представляете, в 812 году. И вот мы, кто занимается реконструкцией, на тех же батареях. Варожасць даўно забытая, сёння гэта проста рэканструктары, аматары гісторыі, куды больш важная памяць пра трагедыю, што каштавала тысяч жыццяў з абодвух бакоў. І гераізм, неважна, сваіх ці ворагаў. Побач з батарэямі на гарадскім пляжы пасля бою успаміналі не баявы, але не менш гераічны эпізод. Французская амбасада, якая з'яўляецца адным з арганізатараў фестывалю, символичным заплывом ушановала память своих земляков. Но главное новшество этого года – это то, что вы свидетельствовали, это заплыв через реку Березины в честь геройства понтонеров, которые, работая в ледяной воде, построили мост через реку, и таким образом Наполеон смог прорваться через окружение с частью его армии. За 400 салдат тады выжыў толькі адзін. Пра гэта міні-спектакль ад мясцовых школьнікаў, праўда, на французскай мове. Куды больш красамоўнымі былі 80 добраахвотнікаў, што ў ледзяной вадзе пераплывалі тую ж бярэзіну. Марозы сёння не такія, тады было -23. І ў вадзе людзі не працавалі, а плылі. Праўда, важна зусім не гэта. Это одна из страниц истории, которая объединяет Францию и Беларусь. И замечательно, что сегодня это событие служит укреплению нашей дружбы. Пакуль на берагах Бярэзіны адбываецца гісторыя, Людміла Галько займаецца надзённымі мірнымі справамі. З верасня кожную нядзелю Людміла не адпачывала, рыхтавалася да самай прыгожай падзеі барысаўскіх рэканструкцый. Пакуль на вуліцах вайна, у гарадскім доме культуры пануе мір. Тут ладзяць традыцыйны баль. Доўгія сукенкі ў дам, фракі ў мужчын, лёгкае хваляванне. Хвалюецца і Людміла, кажа, гэта яе першы вопыт. Мы были уже в доме Колодеева, но мы там были чисто в роли зрителей, а здесь мы первый раз, в том году мы не попали, потому что мы поехали на реконструкцию 812 года на Брилевское поле. Выйсці на танцпол Людміле прапанаваў муж, тым больш, што танцавальны вопыт у пары ёсць. Мы помимо того, что участвуем в балах, мы еще занимаемся аргентинским танго. Уже вот в феврале будет 2 года, как мы ходим к нашему хореографу Антонине. Она, кстати, тоже здесь будет на балу присутствовать. Вот. Очень интересный человек, очень хороший хореограф. Вот. И мы учимся танцевать. Вот уже в феврале будет 2 года, как мы танцуем. Падтрымліваць аматараў будуць прафесіяналы. У бале ўдзельнічае яшчэ адзін мясцовы клуб рэканструкцыі. На гэты раз реконструкции танцев. Студия исторического танца «Лямпир» существует уже 8 лет в городе Борисове. Мы занимаемся реконструкцией танцев 1812 года, ну, может, чуть больше, чуть раннего периода и чуть-чуть, может, позже. Проводим балы, пикники, фестивали.
Эпоха жывая ў дэталях. Касцюмы, манеры і нават традыцыі. Дзіўныя ў наш час лічбавай камунікацыі. Этой лентой дамы выражают свою симпатию к мужчине. То есть у дамы зеленые ленты, у мужчины розовые. Тым часам распарадчык абвяшчае паланез. Яшчэ адна традыцыя з мінуўшчыны. Не адпачывае ў гэты вечар толькі адзін чалавек. Памочніца распарадчыка, яна ж дырэктарка Дома культуры, Ганна Жарыкова адказвае за тое, каб усё ішло па плане. Это же хореографы, это настоящие хореографы, это наша Борисовская детская хореографическая школа искусств. У арганізацыйным працэсе мноства нюансаў, і на тое, каб усё прайшло бездакорна, спатрэбілася шмат часу і шмат намаганняў. Але ў той жа час Ганна прызнае, ёсць куды імкнуцца. Вообще у нас заявлен, конечно, общественный бал. Есть танцы той эпохи, но для того, чтобы бал был вообще той вообще эпохи, конечно, это костюмы, конечно же, это антураж определенный. Не у каждого горожанина есть это. Но мы думаем, что все-таки через некоторое время мы к этому придем. И будем его повторять и костюмированно в том времени, да, и с теми танцами того времени. Пра тое, што ў такім выглядзе барысаўскія рэканструкцыі толькі пачатак, кажа і старшыня барысаўскага райвыканкама. Праўда, планамі пакуль не дзеліцца. То, что мы будем в дальнейшем, я скажу только одним словом. Мы будем его пошагово развивать и делать более значимым, более серьезным. Есть, конечно, те наработки, те мысли, которые мы хотим уже воплотить в следующем году. Но позвольте мне оставить это сюрпризом, потому что я думаю, что это понравится нашим горожанам, и не только горожанам, гостям нашего Борисова, всем белорусам, всем иностранцам, которые сюда приезжают. Всё як у романах Льва Толстога. Пакуль у салонах гучыць музыка, на палях грымяць гарматы. Мемарыяльнае поле, каля вёсак Студзёнка і Брылі, зноў становіцца полем жорсткай бітвы. 26 лістапада 207 гадоў таму вялікая армія менавіта тут пацярпела апошнюю, самую страшную паразу сваёй рускай кампаніі. Прычым найбольшыя страты панесла не ў баях. Дзясяткі тысяч жыццяў забрала рака. Яе назва, а гэта вядомы факт, у французскай мове і сёння сінонім паразы і трагедыі. Штогод для рэканструкцыі выбіраюць адзін канкрэтны эпізод. Сёлета гэта будзе подзвіг пантанёраў, расказвае Ігор Груцо. Гісторык і выкладчык педагагічнага універсітэта імя Танка, ён сёння яшчэ і каментатар. Одного из самых таких трагических эпизодов начала XIX века, периода наполеоновских войн, это переправа войск Наполеона через реку Березину и сражение с русской императорской армией. И сегодня, в этом году акцент сделан на событиях, связанных с наведением мостов через Березину. Для любителей военной истории, независимо от того, где они живут, какую страну представляют, это, безусловно, подвиг, потому что они пожертвовали своей жизнью. Тыя далёкія, але зусім не забытыя падзеі аднаўляць прыехалі 430 чалавек, 55 клубаў і ўсе рады войск. Лейб-Уральская казачья сотня. Какой план битвы у нас? Победить? Выгнать, да? Планамі бою не дзеляцца, не факт, праўда, што яны ёсць, а вось азарту і імправізацыі хапае. В прынцыпе, як і ў рэальным баі. Тым не менш, у бітвы ёсць сюжэт. Войскі абараняюць подступы да ракі, пантанёры будуюць мост, гарыць імправізаваная студзёнка. За бітвай сочаць тысячы турыстаў і мясцовых жыхароў. Разам з дзясяткамі камер яго маслам занатоўвае баталіст. Шмат дыпламатаў і запрошаных гасцей. Сярод іх сваяк і цёзка ўдзельніка той вайны, французскага маршала Андре Масена. У Беларусі Андрэй Віктор не ўпершыню. Сюды ён прыязджае як фундатар фонда Наполеона, арганізацыя, якая вывучае той перыяд і захоўвае памяць пра яго. Эта дата и вообще это сражение, это трагедия, и в то же время это окончание русской кампании Наполеона, и в то же время это исторически очень важная дата, потому что все-таки часть войск осталась, часть войск спаслась.
эфектныя атакі і самаадданыя абароны, а ў выніку агульнае ва ўсіх сэнсах пастраенне войскаў. Бо ў рэшце рэшт усе гэтыя апантаныя людзі едуць сюды зусім не за перамогай. Мы всегда всем возможным встречам рады, пересекаемся, и в меру возможности. Всегда, всех знаем и, как говорится... Тем более, что это не первый год мы этим занимаемся, да. Дым развеется, поле опустее, каб праз год ізноў стаць пляцоўкай маштабнай вайны у гонар міру.